Паэзія павінна простай быць, як мама, як радзіма, калыханка, каб лёгка стала слухаць і любіць, так лёгка, як зару вітаць з заранкай. Паэзія не можа адымаць хвіліны мірнай, ціхага спакою. Яна гатова душы абдымаць крылом любові, цёплаю рукою. Паэзія — ахоўніца святла, іскрынка сярод самай цёмнай ночы з'явілася, настала, расцвіла, сардэчныя мне прасвяціла вочы.